Калісьці вельмі даўно зарадзіліся на беларускай зямлі крышталёва чыстыя, невычэрпныя крыніцы, якія струменяцца творчасцю, натхняюць майстроў слова на новыя творы, наталяюць бясконцую смагу пазнання і ўдасканалення. Адна з такіх невычэрпных крыніц нацыянальнай спадчыны ёсць і на Касцюкоўшчыне, дзе нарадзілася шмат выдатных паэтаў і пісьменнікаў. Нездарма менавіта тут, на Касцюкоўшчыне, традыцыйна ладзіцца рэгіянальнае свята паэзіі і аўтарскай песні «Пісьмянкоў луг», якое стала сапраўдным культурным брэндам для Касцюковіцкага раёна. Яно збірае знаўцаў і аматараў паэзіі і аўтарскай песні не толькі з усіх куткоў Беларусі, але і суседніх раёнаў Пранскай і Смаленскай абласцей Расіі. Пачатак гэтаму ў 2002 годзе паклала мерапрыемства, дзе аматары і майстры мастацкага слова чыталі свае вершы. І называлася яно тады «Крыніцы душы». На першым свяце прысутнічаў наш зямляк, знакаміты паэт Алесь Пісьмянкоў. Праз 2 гады паэта не стала. Фестываль у далейшым стаў прысвячацца яго памяці. У гонар 50-годдзя з дня нараджэння паэта у 2007 годзе праводзілася свята пад назвай «Зорка», імя якой Алесі збірае сяброў. Праз год свята атрымала новую назву «Белы бусел над бесіццю». У 2011 годзе свята перанеслася на радзіму Алеся Пісьмянкова у вёску Бялынкавічы. Праводзіцца яно побач з хатай, дзе вырас паэт, на беразе ракі Бесіць, рэчышча якой тут выгінаецца падковай, і гэта месца ў народзе завуць Пісьмянкоў луг. Цікавасць культурнай і літаратурнай грамадскасці да свята расла, і ўжо ў 2012 годзе у вёсцы Бялынкавічы адбылося першае абласное свята паэзіі і аўтарскай песні «Пісьмянкоў луг». Пляцоўка свята была прызнана гісторыка-культурным аб'ектам, у пацвярджэнне чаму на Пісьмянковым лузе усталявалі спецыяльны памятны знак. Удзел у свяце прымаюць навукоўцы, пісьменнікі і паэты з розных куткоў Беларусі, харэаграфічныя і музычныя калектывы з многіх гарадоў Магілёўскай вобласці. Ганаровыя госці свята – родныя і сябры нашых знакамітых паэтаў-пісьменнікаў, народнага паэта Беларусі Аркадзя Куляшова, паэтаў Алексея Русецкага, Алеся Пісьмянкова. Амаль на кожнае свята прыязджаюць пісьменнікі-землякі Мікалай Леўчынка, Віктар Патапенка, Александр Бардоўскі, паэткі Ларыса Вырко, Тамара Ляльхава і Наталя Азаранка. Часты госць на свяце і вядомы беларускі пісьменнік, наш зямляк, ганаровы грамадзянін горада Касцюковічы Леанід Кірэевіч Левановіч. Галоўная інтрыга фестывалю на працягу ўсяго часу яго існавання вынікі конкурсу паэзіі і конкурсу аўтарскай песні. Імёны пераможцаў абвяшчаюцца на заключным гала-канцэрце, а ў якасці ўзнагароды лепшыя паэты і аўтары песень атрымліваюць дыпломы і грашовыя прэміі. Штогод на паэтычным небасхіле Пісьмянкова луга запальваюцца новыя зорачкі, з'яўляецца немала маладых аўтараў. Выступленні ўдзельнікаў конкурсу гледачы заўсёды сустракаюць з асаблівай цеплынёй і ўвагай, а сустрэча з прыгожым вершаваным словам і прыгожай музыкай пакідаюць самыя прыемныя пачуцці і жаданне новай сустрэчы. Адно з ключавых мерапрыемстваў фестывалю – пісьмянкоўскія чытанні. Яны прысвечаны памяці нашага знакамітага земляка Алеся Пісьмянкова. На вечарыне заўсёды гучаць успаміны аб паэце і вершы, прысвечаныя яму. Кожны раз у рамках свята ладзіцца і конкурс бібліятэчных выстаў. На літаратурнай алеі свята размяшчаюцца выставы бібліятэк Магілёўшчыны,
на якіх прадстаўляецца багаты літаратурна-краязнаўчы матэрыял. Немагчыма ўявіць свята без вернісажу пад адкрытым небам, дзе выстаўляюцца выдатныя работы ўдзельнікаў конкурсу выстаў выяўленчага і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Падчас свята працуе сапраўдны горад майстроў, у якім прадстаўлены народныя промыслы Беларусі, а для зацікаўленых гледачоў праводзяцца шматлікія майстар-класы па розных відах дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Святочную праграму дапаўняюць выступленні народных ансамбляў, дэкламацыя юнымі прыхільнікамі паэзіі, паэтычных твораў. На тэатральнай пляцоўцы гарадскога сквера самадзейныя артысты дэманструюць фрагменты з п'ес беларускіх драматургаў. З раніцы і да позняга вечара для гасцей свята ладзяцца святочныя канцэрты, танцавальна-гульнёвыя праграмы, выставы продажу літаратуры і вырабаў народных майстроў. З кожным годам колькасць гасцей свята, паэзіі і аўтарскай песні павялічваецца, пашыраецца яго геаграфія, а праграма становіцца больш насычанай і цікавай. Паэты, музыканты, ды і проста неабыякавыя да літаратуры і творчасці людзі едуць сюды з розных куткоў Беларусі не толькі дзеля таго, каб падзяліцца вынікамі сваёй працы. Тут, у маляўнічым прыбясецкім краі, на лузе пісьмянковым, ля крышталёва чыстых, невычэрпных крыніц народнай творчасці, шукаюць яны натхненне на новыя творы. І гэта невычэрпная крыніца нацыянальнай спадчыны шчодра дзеліцца з кожным. Мы сустрэнемся зноў пад крыламі буслоў, каб у вальсе мелодыі кружыцца. І ад гэтых сустрэч адыдуць смуткі прэч, срэбрам весяць ізноў заіскрыцца, заіскрыцца. На пісьмянковым лузе зноў зорак парад, сустрэчы з дзіўнай музыкай кожны будзе рад. На пісьмянковым лузе сустрэліся ізноў паэзія і музыка, зліянне нот і слоў. Клёкат белых буслоў, песні казачных сноў, сэрцам полымя зноў загарыцца. Да блакітных нябёс ветер песню данёс, каб падковаю шчасце стварыцца, стварыцца.